Вітаначкі, мінскі мантажны хасла на сувязі. Зноў пераборка шчыта. Зноў! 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 Не раблю, а пераробліваю жгут сваяк. Каментатары скажуць, навошта і так было ж добра. Значыць, насамрэч, на мой погляд, гэта не зусім так. І зараз, чаму так мяркую, паспрабую растлумачыць. Электронныя тыфы — гэта не твой бро. Замышаныя наміналы таксама трэш. Калі раптоўна знікне нуль, не спрацуе гэта лайно. А за 25 так магчыма, на пажары чы памрэш. Зноў! Зноў! О, зноў! Мяняю еўрапейца на Кітай, адурэць. Канапныя эксперты скажуць: развод на бабкі, ябаць. На мой погляд, гэта не зусім так насамрэч. І зараз, чаму так мяркую, паспрабую адказаць. Электронныя тыфы — гэта не твой бро. Замышаныя наміналы таксама трэш. Калі раптоўна знікне нуль, не спрацуе гэта лайно. А за 25 так магчыма, на пажары чы памрэш. Ваша любимая рубрика, вы ведаеце якая. Не уябала. Электрамеханічныя тыфы — гэта твой бро. Адпаведныя наміналы так спраўны жой. Калі раптоўна знікне нуль, нуля прозывіць не лайно. А шестнадцатки і десятки абароняць дах твой. Вось такая прыгажосць. Замяніў Легранд на чынт. Давай, хутчэй, друкуй каментар, а то я зачакаўся. Ад'ё! А, да, для канапных экспертаў подписать не забыў. Мінскі монтажны хасла. Легранд заменил на чынт. Легранд заменил на чынт, заменил на чынт.